Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Я табою ганаруся, Беларусь. Маладзечанцы адзначылі Дзень незалежнасці. Мой горад, мой лёс. Урачыстым мерапрыемствам пад такой назвай маладзечна адсвяткаваў свой дзень нараджэння. Папараць кветка, майстар-класы і фаер-шоу. У ноч 6 на 7 ліпеня беларусы ўзгадваюць пра даўняе свята продкаў купальня. Я табою ганаруся, Беларусь. 3 ліпеня беларусы адзначалі Дзень незалежнасці краіны. У маладзечні мерапрыемствы пачаліся з мітынга рэквіему ў гарадскім парку Перамогі. Удзел у ім прынялі кіраўнікі раённай вертыкалі і дэпутаты, прадстаўнікі працоўных калектываў, духавенства і моладзь. Тэму працягне наш корэспандэнт. Дзень незалежнасці – галоўнае дзяржаўнае свята Беларусі. Свае старонкі ў гісторыю Вялікай Айчыннай упісалі і жыхары Маладзечна. Наш горад быў акупіраваны захопнікамі 26 чэрвеня 1941 года. З мэтай анямечвання і каланізацыі фашысты планавалі знішчыць і вывезці ў Германію 75% беларусаў і толькі ў Маладзечне пасяліць 7 тысяч немцаў. Для ваеннапалонных і грамадзянскага насельніцтва ў першыя тыдні вайны быў створаны шталах 342, які дзейнічаў да 1944 года і дзе загінулі больш за 33 тысячы чалавек. У Красным і Лебедзеве захопнікі арганізавалі гетта, і тысячы яўрэяў там былі спалены ці расстраляны. Горад пакрыўся сеткай бункераў і военных казармаў. В Малазеченском районе фашистами и их пособниками за год оккупации было уничтожено 10 263 мирных жителя. Вывезены в Германию на принудительные работы 1174 человека. Немецко-фашистскими захватчиками было уничтожено, сожжено полностью или частично 120 деревень. Героически на территории края сражались с врагом партизаны и подпольщики. На Малазеченской земле действовали партизанские бригады имени Ворошилова и за Советскую Беларусь, командирами которых были герои Советского Союза Федор Григорьевич Марков и Андрей Иванович Волынец. Горад быў вызвалены 5 ліпеня 1944. Злучэнням і часцям, якія асабліва вызначыліся ў баях на нашай малой радзіме, было прысвоена найменне маладзечанскіх, і Масква салютавала з гэтай нагоды 12 артылерыйскімі залпамі. У гонар воінаў-вызваліцеляў у парку з'явіўся помнік, як знак удзячнай памяці нашчадкаў. Хвіліна маўчання і воінскі салют таксама ў гонар тых, хто паклаў сваё жыццё на алтар перамогі. Независимость современной Беларуси – это итог той самой героической победы и трудового подвига наших предков. Благодаря их самоотверженности, мужеству, патриотизму мы получили право жить под мирным небом в свободной и независимой стране. Мы сохраним родную землю, где не будет конфликтов, где будет возможность честно трудиться на благо семьи и Отечества. На першай сесіі ў вызваленым горадзе разглядалася адно пытанне – аднаўленне прамысловасці і жылога сектара Маладзечна. На мітынгу гучалі словы ўдзячнасці тым, хто адбудоўваў вуліцы і кварталы, падымаў сельскую гаспадарку. Таму Дзень незалежнасці – гэта свята міру, стабільнасці і стваральнай працы, еднасці беларусаў і памяці народа пра пакаленне пераможцаў. Я учусь в 6-й гимназии. Через год мы уже будем выпускниками. И я благодарна предыдущим поколениям за мирное небо над головой, за возможность учиться и жить под мирным небом, за нашу независимую страну. День независимости для моей семьи – это день независимости для всей страны. Моя семья – это семья, которая прошла через горнило военных лет. Папа в 14 лет был связным в партизанском отряде. Мой крестный отец, Костецкий Владимир Федорович, кавалер орденов Отечественной войны 1, 2, 3 степени, кавалер ордена Победы 2, 3 степени. Он прошел связистом практически от Москвы до Берлина и встретил победу там. Поэтому этот праздник для нас, он просто священный. Независимость республики – это мирное небо, это солнце яркое над головой,
Это счастье моих детей, моих внуков и всей моей страны. Посмотрите, какую мы растим духовно богатую и интеллектуально развитую нацию среди детей. И то, что мы в Белорусском фонде мира создали и открыли 3 школы мира, которые ведут очень интересную, креативную работу по патриотическому воспитанию молодежи, я считаю, что это тот залог, который эти дети-патриоты, они и возьмут наш флаг нашей независимости и понесут его уверенно, осознанно и гордо поднятой головой. Алла Маркелова, Дмитрий Пятёнок, МКТБ. У Дзень незалежнасці маладзечанцы святкавалі і Дзень горада. У парку для дзяцей і дарослых было падрыхтавана шмат гульняў і забаў. Артысты творчых калектываў падрыхтавалі для гледачоў яркую канцэртную праграму. Парадавалі ўсіх сваім майстэрствам і пераможцы 5-го рэгіянальнага конкурсу песні і паэзіі. Военнослужачыя частавалі маладзечанцаў і гасцей горада салдацкай кашай. Мы пришли с другом в парк. Очень много интересного. Нас угостили армейской кашей. Нам понравилось. У парку размясцілася шмат фотазон і тэматычных выставак. Супрацоўнікі устаноў культуры і адукацыі праводзілі шмат майстар-класаў, гульняў, конкурсаў і віктарын. Спартыўных, інтэлектуальных, мастацкіх, дзе кожны мог праявіць свае таленты. Детки вместе со своими родителями с удовольствием делают голубей на мастер-классе в технике оригами. Также совсем маленькие детки могут порисовать, скрасить маленькие раскраски и мега-раскраску. Также у нас есть шахматы, где могут поиграть и дети, и взрослые. И игра «Морской бой», наверное, она всем знакома с детства. Игра «Дженга», «Крестики-нолики». Упрыгожылі свята сваімі вырабамі і майстры дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Фестываль-конкурс «Вытокі майстэрства. Чароўная нітка» ужо стаў традыцыйным мерапрыемствам святочнай праграмы ў Дзень горада. Прыгажосць рукатворная не можа не зачароўваць нават тых, чые інтарэсы і работы не звязаны па жыцці з матэрыяльнай культурай беларусаў. Это совершенно разные стили. Вышивка, вязание, макраме, шитье, инновационные идеи. В прошлом году этот фестиваль вышел на республиканский уровень. У нас были гости из Гродненщины, участники. А так Воложин, Вилейка, Мядель вот к нам приезжают. В прошлом году мне дали гран-при. А в этом году я уже навязала новые модели скатертей. Вот эту связала. Шляпы, дорожки, очень косметички. Ну и много что другого. И тоже вот скатерть, конкурсная моя работа, вот это будет белая скатерть. Дзеці не адмовілі сабе ў задавальненні пакатацца з надзіманых горак, разам з дарослымі плавалі на катамаранах па возеры. А на гандлёвых радах, дзе прапаноўвалі свой тавар рамеснікі, можна было выбраць цікавы сувенір на памяць аб свяце. «Мой горад, мой лёс» урачыстым мерапрыемствам пад такой назвай завяршыўся святочны дзень у Маладзечне. 5 ліпеня наш горад адзначае свой дзень нараджэння. Гэтая дата прымеркавана да вызвалення Маладзечна ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Гісторыя нашага горада – гэта часціца вялікай гісторыі нашай краіны, напісаная мужнасцю, працай і любоўю да радзімы, адзначыў у сваім віншаванні старшыня раённага выканаўчага камітэта Павел Губко. У глядзельнай зале амфітэатра ў гэты вечар сабраліся ўсе тыя, хто сваёй штодзённай працай робіць наш горад, наш край лепшым. Работнікі прадпрыемстваў і арганізацый, ветэраны, прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў, моладзь. Сейчас самое такое вот, наверное, горячее время для молодежи, если можно так сказать, потому что предоставляются государством абсолютно все возможности для реализации, для любого вида деятельности, в том числе и таланты, и какого-то профессионального раскрытия себя, и спортсмены, и талантливая молодежь во всех сферах. Это у нас и вокалисты наши, и танцоры, и художники какие-то. Много очень ребят, которые занимаются интеллектуальным своим развитием, интеллектуальной направленностью, и государство предоставляет все возможности абсолютно разной направленности. Па традыцыі, у гэты вечар былі адзначаны заслугі працаўнікоў нашага раёна. Павел Губко уручыў ганаровыя граматы і падзякі прадстаўнікам розных сфер дзейнасці. Гэта работнікі прамысловых прадпрыемстваў, камунальнай гаспадаркі, адукацыі, энергетыкі, актывісты грамадскіх аб'яднанняў і іншае.
Таксама падзячныя пісьмы атрымалі калектывы тых прадпрыемстваў, якія ўносяць вялікі ўклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё раёна і актыўна ўдзельнічаюць у жыцці горада. Яшчэ адным прыемным момантам стала ўшанаванне сем'яў, у якіх роўна год таму з'явіліся на свет дзеці. Член пастаяннай камісіі Савета Рэспублікі па адукацыі, навуцы, культуры і сацыяльным развіцці Наталья Глінская павіншавала сем'і, якія адзначылі залатое і сярэбранае вяселлі. Урачыстыя мерапрыемствы 3 ліпеня па традыцыі завяршаюцца патрыятычнай акцыяй «Спяваем гімн разам». Словы нацыянальнага гімна Рэспублікі Беларусь адначасова прагучалі ў кожным кутку нашай краіны. У святочны вечар неба над горадам упрыгожыў салют. Папараць-кветка, майстар-класы і фаер-шоу. Калі ўсталёўваюцца ў прыродзе самыя доўгія дні і самыя кароткія ночы, а гэта бывае пад сярэдзіну лета, беларусы ўзгадваюць пра даўняе свята продкаў – купалля. Яно, між іншым, знаёма і славянам, і іншым народам Еўропы. Шмат дзіўных легенд і паданняў звязана з гэтым днём, а больш дакладней – вечарам, бо купаллі адзначаюць з 6 на 7 ліпеня. У гарадскім парку сучасныя рэаліі дзіўным чынам перапляталіся з даўнімі традыцыямі і рытуаламі. Працаваў святочны кірмаш. У творчай майстэрні ўсіх жадаючых вучылі плесці вянкі з кветак і траў. Для дзяцей арганізатары прыдумалі цікавыя гульнёва-забаўляльныя праграмы. У амфітэатры ўсе аматары народнага свята маглі ацаніць таленты артыстаў, у тым ліку і нашых суседзяў з Вілейкі. Кульмінацыя купалля, фаер-шоу і запальванне вогнішча. Ці адправіўся хто шукаць чароўную папараць-кветку, не ведаем, але букеты з летнімі зёлкамі многія панеслі дамоў. Яшчэ продкі здаўна верылі, што расліны ў купальскую ноч набываюць асаблівую сілу, а значыць і лекавыя ўласцівасці. Сёння ва ўсіх праваслаўных храмах адбываліся літургіі, на якіх узгадвалася раство Іоанна Хрысціцеля, прарока, які прадказаў прышэсце Месіі і хрысціў Іісуса ў водах ракі Іардан. Перад тым, як выйсці з пропаведзю да ізраільскага народа, ён 30 год жыў у пустыні і вёў вельмі аскетычны лад жыцця. Лейтматывам пропаведзі святога прарока было пакаянне. Таксама ён гаварыў народу пра хрышчэнне як збаўленне ад граху. Розныя эпізоды жыцця Іоанна апісаны ў 4 евангелістаў. Ён смела выкрываў заганы і грахі, якія панавалі на той час у грамадстве. Іоанн, прарок, асаблівы шануемы святы ў праваслаўных хрысціян. Яму моляцца аб умацаванні веры, дапамозе ў барацьбе з грахамі, выбары духоўнага шляху, дараванні немаўлят і іх здароўі. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.